Чаму Лукашенко павысіў голас на свайго сына? Каму і як нечакана нашкодзіў яго новы закон? І што за скандал зладзіла беларуска на конкурсе прыгажосці? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко заняўся футболам. Калі што, ён не пайшоў бегаць з мячыкам, а проста сабраў сваіх чыноўнікаў, каб зладзіць ім чарговы паказальны разнос. На нарадзе былі віцэ-прэм'ер Петрышенко, міністр спорту Кавальчук і старэйшы сын Лукашэнкі Віктар, які ўзначальвае нацыянальны алімпійскі камітэт. А таксама лукашэнкаўскі фаварыт баскаў, які раней быў хакеістам. Якое дачыненне ён мае да футбола, незразумела. Але ладно. Галоўная думка Лукашэнкі вельмі простая. Вынікаў у футболе няма, таму грошай не дам. Наши спортивные достижения, они никуда не годны. При тех вложениях и тех заботах государства, которые мы оказываем спорту. Вы получаете некие преференции, порядок нужно навести в течение ближайшего времени, в первом квартале. Никто не должен получать никаких шальных денег. В противном случае вы будете все лишены льгот. Клубы на своих чиновников и прочих приближенных должны зарабатывать деньги сами. Таксама Лукашенко расказаў, чаго цяпер патрабуе ад сваіх спартсменаў. Галоўная задача – перамагаць расіян, больш нічога і не трэба. Послухайте, гэты монолог просто феерычный. Вот я наблюдаю сейчас тщательнейшим образом, больше уверен, чем кто-либо из вас, что происходит в Российской Федерации со спортом. Там постоянно показатели в спорте увеличиваются. Там лыжники бегали слабее, сейчас бегут быстрее. Там хоккей есть хоккей. И футбол там, дай бог. Выигрываете, я говорю, выиграете у россиян. Выигрываете во всех видах спорта. Посоревнуйтесь с ними и придите, доложите, что вы выступили лучше, чем россияне во всех видах спорта. И от вас больше ничего не надо. Страна будет счастлива. Вы по всем видам спорта у россиян выигрываете. Стыдно смотреть, порой противно. Такой спорт народу не нужен. И из бюджета никто это финансировать не будет. Пасля Лукашенко прагаварыўся, што яго чыноўнікі ладзяць сваркі паміж сабою і скончыў, як звычайна, пагрозамі. Но меня что возмущает? Оказывается, новый руководитель федерации с министром спорта чего-то не поделили. Они не могут работать друг с другом, а? Чудеса, да там же делить нечего. В общем, мужики, так, в этом году не будет по видам спорта прогресса значительного и нормальных показателей. На должности и кресла не рассчитывайте. Понимаете меня, как хотите. Сакрэтная планёрка беларускіх чыноўнікаў. У рэдакцыю нашай Нівы трапіў пратакол паседжання рэспубліканскай рады па гістарычнай палітыцы пры адміністрацыі Лукашэнкі. Ён адносна свежы, за снежань 23-го года. У ім, на жаль, няма стэнаграм выступоўцаў, але разгледжаныя пытанні даюць разуменне таго, чым і як займаецца гэты орган. Узначальваў паседжанне рады яе старшыня, кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Ігор Сергіенка. Цяпер ён стаў дэпутатам палаты прадстаўнікоў. Выступалі міністр адукацыі Іванец, міністр культуры Маркевіч, міністр інфармацыі Тарцоў і іншыя высокія чыноўнікі. І вось якія пытанні яны разглядзелі 2 месяцы таму. Першае. Выманне няправільных кніжак з крамаў і бібліятэк. Тут маюцца на ўвазе выданні, якія не супадаюць з поглядамі лукашэнкаўцаў на гісторыю, а таксама кніжкі, якія ўлады прызналі экстрэмісцкімі. Іх будуць забіраць і знішчаць. Другое пытанне – культурнае імпартазамяшчэнне. Калі вы чакаеце, што гаворка пра тое, каб замяшчаць амерыканскія блокбастары беларускімі, то не, бо разгляд гэтага пытання скончыўся вось чым. Было вырашана даручыць ураду, аблвыканкамам, мінгарвыканкаму, мінгандлю і мінкультуры у самыя кароткія тэрміны выпрацаваць адзіныя падыходы па афармленні аб'ектаў гандлю, харчавання і культуры з выкарыстаннем традыцыйных навагодніх і калядных вобразаў ды музычнага суправаджэння. Прасцей кажучы, каб на Новы год у крамах замест Санты з эльфамі стаяў Дед Мароз са снягуркай. Акрамя таго, разглядалі пытанні аб канчатковым знішчэнні лацінкі ў назвах вуліц і аб'ектаў, а таксама аб вучэбных дапаможніках па гісторыі Беларусі. Але вынікаў абмеркавання, на жаль, мы пакуль не ведаем.
Новы закон Лукашэнкі, накіраваны супраць замежнікаў, у выніку прынёс нечаканыя праблемы лукашэнкаўскім жа сябрам і простым беларусам. Сутнасць там такая. Не так даўно Лукашенко вырашыў, што замежны бізнес, які працуе ў Беларусі, не можа проста так прадаць сваю маёмасць. Цяпер такая кампанія мусіць заплаціць 25% беларускай дзяржаве. Просты прыклад. Замежнік хоча закрыць свой бізнес у Беларусі і прадаць завод. Чвэрць грошай ад продажу ён цяпер павінен аддаць лукашэнкаўцам. Але нечакана пад гэты закон трапіла кампанія-забудоўшчык Дана Астра, якая належыць холдынгу братоў Карычаў, блізкіх да Лукашэнкі сербскіх бізнесменаў. Гэта фірма актыўна будуе ў Мінску як розныя дзяржаўныя праекты, так і звычайнае жыллё. Але па паперах валодаюць даныя кіпрскія кампаніі. І цяпер складваецца парадаксальная сітуацыя. Беларус даўно аплаціў кватэру ад Даны, цяпер яе пабудавалі, чалавек забраў ключы, але аформіць жыллё як сваю маёмасць не можа, бо намінальна гэтая кватэра лічыцца нерухомасцю, што належыць замежнаму бізнесу, то бок кампаніі Дана Астра. Адпаведна, па новым законе Лукашэнкі, каб перааформіць кватэру на беларуса, трэба заплаціць яшчэ 25% ад яе кошту ў беларускі бюджэт. Прычым незразумела, хто мусіць у такой сітуацыі плаціць тыя 20%, пакупнік ці забудоўшчык. І такіх сітуацый узнікае ўсё больш і больш, бо Дана працягвае будаваць шматкватэрнае жыллё. Так што цяпер людзі, якія выклалі кругленькія сумы за кватэры ў Мінску, не ведаюць, што з імі рабіць далей і скардзяцца куды толькі можна. Прадстаўнікі Даны адказваюць, што гэтая сітуацыя не ў іх кампетэнцыі, а беларускія чыноўнікі абяцаюць як мага хутчэй разабрацца ў гэтым пытанні. Скандал на конкурсе прыгажосці. Адбылося ўсё ў Ліване, дзе праходзіць конкурс «Міс Еўропа 2024». Украінская удзельніца Мілена Мельнічук спачатку скардзілася, што арганізатары прымушалі яе фатаграфавацца побач з расійскай удзельніцай, а калі яна адмаўлялася, яе абражалі і пагражалі. Дызайнер конкурсу, паводле слоў Мельнічук, выдаў ёй і расіянцы аднолькавыя сукеткі, каб яны выглядалі як сяброўкі, а харэограф ставіў абедзвюх дзяўчат побач на сцэне і казаў, што яму не цікавая вайна ва ўкраіне і таксама абражаў украінку. Але на гэтым усё не скончылася. Ужо пасля фіналу беларуская удзельніца Ірына Максімовіч пачала крычаць на ўвесь аўтобус і абражаць украінку. Watch the video. Miss Ukraine. You have... У тебя на политическими трясешь на конкурсе красоты. Вот ты, Украина, которая говорит... Украина что? Ты голыми с***ой вышла трясти. Какого хрена ты приехал на конкурс красоты? Што папярэднічала такой агрэсіі беларускі невядома, але супакоівалі яе і ахоўнік, і самі дзяўчаты. Дарэчы, беларуска заняла 3-е месца, расіянка першая, але па словах Мельнічук, іх узнагароды былі купленыя за круглыя сумы ў далярах. Беларуская падатковая знайшла сабе новы занятак. Цяпер падаткавікі зацікавіліся чаявымі, якія пакідаюць афіцыянтам і барменам. На дадзены момант заканадаўча гэтыя грошы ніяк не рэгулююцца, і чыноўнікі хочуць гэта змяніць, прапісаць у законе, каму чаявыя належаць, афіцыянту ці гаспадару рэстарана. Чым скончыцца, пакуль невядома. Праца яшчэ ідзе, але ж чыноўнікі абяцаюць, падатак з чаявых плаціць прыйдзецца абавязкова. Інавацыі ад міністра адукацыі. Прабачце за рыфму, але адбываецца вось што. Міністр Іванец зноў загаварыў пра размеркаванне маладых спецыялістаў пасля універсітэтаў. Улады плануюць павялічыць тэрмін адпрацоўкі для бюджэтнікаў і ўвесці абавязковую адпрацоўку для тых, хто вучыўся платна. Але цяпер Іванец спрабуе трохі падсаладзіць горкую пілюлю і кажа, цытата: «Слова «адпрацоўка» жыла сябе. Цяпер размеркаванне разглядаецца як першае працоўнае месца для маладога спецыяліста. Сацыяльная гарантыя дзяржавы». Канец цытаты. Праўда, як ты не называй, сутнасць-то не зменіцца, бо па такой логіцы і рабства можна назваць пажыццёвай сацыяльнай гарантыяй на працоўнае месца, але ладна. Акрамя таго, чыноўнікі нарэшце зразумелі, што звыклая схема размеркавання працуе так сабе. І жыхары абласных цэнтраў, вядома ж, не хочуць на некалькі гадоў ехаць жыць і працаваць у вёскі. Таму цяпер пры выбары месца адпрацоўкі будуць улічваць, дзе жыве сам малады спецыяліст і яго сям'я. Ну і нядаўнія лукашэнкаўскія крыкі далі свой імгненны вынік. 2 тыдні таму на чарговай нарадзе Лукашенко равеў, што беларускія падручнікі па філасофіі хлам і кашмар. Цяпер міністр адукацыі рапартуе, што высновы зробленыя і новы падручнік ужо рыхтуюць.
Вельмі сумная і вельмі паказальная гісторыя. У Лідскім раёне пенсіянер аж двойчы збіў сваю былую жонку, пагражаў яе забіць і душыў пакетам. У матэрыялах справы гаворыцца, што ён ударыў жанчыну больш за 20 разоў рукамі і нагамі, а ад бяды яна выратавалася толькі таму, што здолела прагрызці зубамі той пакет, які былы муж адзеў ёй на галаву. У выніку жанчына звярнулася ў міліцыю, а медыкі налічылі ў яе цэлы шэраг траўмаў: крывападцёкі, сінякі і зламанае рабро. Дайшло нават до суда, але вырак красамоўна гаворыць пра сённяшнюю беларускую сітуацыю. Агрэсару далі ўсяго толькі 3 месяцы арышту. Ну і што ледзь не забіў жанчыну? Гэта ж не каментары пра Лукашэнку. На самай справе сітуацыя не смешная, і ў каторы раз ужо нагадаем, што ў Беларусі няма закона супраць хатняга гвалту, бо Лукашенко асабіста паабяцаў, што пры ім гэты закон ніколі не з'явіцца. Маладая мама першакласніка запісала відэа, якое нарабіла шмат шуму. Яе сыну задалі ў школе вывучыць верш на беларускай мове, і тут у малога пачаліся праблемы. Аказалася, што ён успрымае беларускую мову як замежную, не ведае, як чытаецца ў нескладовае, не разумее значэнні словаў. Жанчына прызнаецца, што ў сям'і ніхто не размаўляе па-беларуску, але аказваецца, яна думала, што дзіця будзе ведаць беларускую мову неяк само. У выніку аўтарка відэа робіць нечаканую выснову. Гэтую праблему з яе сына мусіць вырашаць не яна, а школа. Гэты ролик ужо сабраў у тыктоку амаль 2000 каментароў. Людзі спрабуюць давесці аўтарцы, што навучыць дзіця роднай мове задача ў першую чаргу саміх жа бацькоў. А скончылася ўсё тым, што жанчына запісала яшчэ адно відэа, дзе тлумачыць: яна, маўляў, не супраць беларускай мовы, але вучыць яе не бачыць сэнсу, бо ў жыцці беларуская мова нікому не патрэбная, і на ёй ніхто не размаўляе. Я не вижу смысла его учить, потому что белорусский язык нужен только для аттестата. В жизни я его не встречаю вообще, но зато в комментариях там, все прям белорусскоязычные, прям защищают. Ребят, а где вы в реальной жизни? Почему вы только в комментариях есть? А в реальной жизни я вас вообще не встречаю. Калі хочаш працаваць у Беларусі, тады маўчы. Парк высокіх тэхналогій цяпер афіцыйна патрабуе ад рэзідэнтаў не расказваць праўду пра рэаліі работы ў Беларусі. Адміністрацыя парка ўнесла змены ў дамову з рэзідэнтамі і рассылае іх на подпіс кіраўнікам кампаній. Новы пункт патрабуе спыніць дыскрэдытацыю Беларусі. Цытата з дакумента. Заснавальнікі абавязаныя не дапускаць распаўсюду інфармацыі, якая дыскрэдытуе Рэспубліку Беларусь, дзяржаўныя органы і арганізацыі, наносіць шкоду рэпутацыі іх адказных асоб, а таксама дзеянняў у шкоду нацыянальных інтарэсаў Рэспублікі Беларусь. Канец цытаты. Прасцей кажучы, ад IT-кампаній адкрыта патрабуюць: хочаце застацца ў ПВТ і далей мець ільготы, тады маўчыце. Ніякіх скаргаў пра тое, што ў Беларусі з айцішнікаў трасуць дзесяткі тысяч даляраў за данаты, пра тое, што іх саджаюць за фотку, лайк альбо каментар і гэтак далей. Прадстаўнікі IT-бізнесу ўспрымаюць гэтае патрабаванне з іроніяй і пэўным разуменнем. Маўляў, намеснікаў па бяспецы ў IT-кампаній, як у дзяржсектар, навязваць пакуль не могуць. Але ж калі ў краіне ідзе вайна з іншадумствам, то чыноўнікам рабіць штосьці трэба. Вось яны і дзейнічаюць. Пакуль, дзякуй Богу, яшчэ адносна фармальна. Гучнае развітанне міністаркі. Гаворка пра Ірыну Касцевіч, якая займае пасаду міністра працы, але цяпер сыходзіць у дэпутаты. І яе ведамства анансавала новы закон, дзе перамены будуць зусім не на карысць насельніцтва. Цяпер дапамогу беспрацоўным плацяць, калі чалавек да таго працаваў як мінімум год. А пасля зменаў у законе трэба будзе мець ужо мінімум 5 гадоў стажу. Таксама цяпер гэтую дапамогу плацяць 18 месяцаў, то бок 1,5 года, а будуць не больш за год. Таксама на дапамогу не змогуць разлічваць рамеснікі і тыя, хто займаецца аграэкатурызмам. Праўда, трагікамічнасць гэтаму ўсяму дадае сума дапамогі беспрацоўным. Сёння дзяржава дае чалавеку 80 рублёў на месяц, а калі у беспрацоўнага 3 дзяцей ці больш, то ён можа разлічваць аж на 96 рублёў. Выглядае здзекам і па сутнасці здзекам і з'яўляецца. Пражыць за гэтыя грошы немагчыма. Іх не хопіць нават на прадукты, не кажучы ўжо пра аплату камуналкі і іншыя патрэбы. Таму ў Беларусі такая нізкая афіцыйная статыстыка беспрацоўных, бо пасля страты працы ніхто не ідзе ўставаць на ўлік. У гэтым проста няма сэнсу. Але, як бачым, чыноўнікі не вельмі хочуць плаціць і гэтыя капейкі. Праект новага закона дэпутаты ўжо прынялі ў першым чытанні. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ўжо вясною.